Вот. Смотрите, Гражина. Занадто просто смотрю мову. Зараз это... Занадто просто. Я знаю, що 2 пластмасових корки є, ці ось такі ось шкляні. Мы уже 9 гадоў робім пленэры «Легенда з пяску». А гэта расширіваюсь у гэтым годзе зрабіць у Менску. Чаму такая ідэя? Вось тут, на гэтай гары, будуць будаваць касцёл. Вось ад ксяндза айца Александра я даведаўся пра тое, што будзе тут касцёл святога Яна Евангеліста. І мне раптам узнікла ідэя, бачу, такая свежая гліна тут навезена, зрабіць з гліны святого Яна Евангеліста, вось, яго малітву. І ён будзе сядзець і глядзець на тую гару, дзе ягоны касцёл. Может быть. Я бы его привела. Ага. Это от початку так було, а? Тут тепер